У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны дня толькі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і шчыра запрашаю. Распачынаем. Вынікі выбараў абвесцяць не адразу. Чисто психологически уже будет, так сказать, выразить свое негативное отношение к результатам выборов будет сложнее. Што яшчэ прыдумалі ў ЦВК, каб мы менш ведалі? З гэтаю бядою мы справіліся, сказаў Лукашенко. А што кажуць пра коронавірус людзі? Вспышки постоянно происходят еще. Люди еще болеют, много невыявленных случаев. Наш песняр, наш гонар. Ідзі сам наперад, других ведучы. Будь смелым, як бура, што крычыць дубы, і будзе твой час, твое права ўсягды. Дзень народзінаў класіка прайшоў без годнага адзначэння. Хто пераможа на прэзідэнцкіх выбарах, беларусы даведаюцца не 9 жніўня, а толькі раніцай наступнага дня. Асвятляць галоўную для краіны падзею з адмысловага прэс-цэнтру змогуць толькі журналісты дзяржаўных медыяў. Такі сцэнар агучыў цэнтр выбаркам. Пра свае сцэнары пачынаюць выказвацца і прэтэндэнты на прэзідэнцтва. Падрабязней Віталь Бабін. Ловім акуратна. Выборы адбудуцца 9 жніўня, аднак пра папярэднія вынікі грамадскасць даведаецца толькі на наступны дзень. Прынамсі, такі сцэнар разглядае ЦВК. Когда пройдет ночь и на следующий день, я думаю, тут чисто психологически уже будет, так сказать, выразить свое негативное отношение к результатам выборов, которые, в общем-то, известны и заранее, и на пятилетку вперед, да, будет сложнее. Традыцыйная схема, паводле якой працуюць нашыя калегі ў дзень выбараў у прэс-цэнтры Палацу Рэспублікі, таксама, верагодна, зазнае змены. Каманда Лідзіі Ярмошынай хоча запрасіць журналістаў толькі дзяржаўных медыяў. Прычына – эпідэмічная сітуацыя ў краіне, патлумачылі парталу Тутбай у ЦВК. Улады баяцца зусім іншага віруса. Улады баяцца віруса свабоды слова, улады баяцца, што журналісты недзяржаўных выданняў будуць, магчыма, задаваць нейкія незручныя пытанні. Пра сітуацыю з каранавірусам на выбары ў Беларусь не прыедуць і назіральнікі ад парламенцкай асамблеі АБСЕ. Тым часам да апошняга дня рэгістрацыі кандыдатаў застаецца тыдзень, і ў штабах прэтэндэнтаў разглядаюцца разнастайныя версіі далейшага ўдзелу ў гэтай кампаніі, у тым ліку варыянт зняцця з выбарчай гонкі. Я один со своей командой не смогу сделать то, чего вообще от нас ожидает Беларусь. Мы сможем сделать это только если будем работать совместно. Если, как вы сказали уже, что ребята выходят из этой кампании, я ничего не смогу сделать самостоятельно, и в этом случае я буду не вынужден, а я с удовольствием их поддержу. У інтэрв'ю Белсату Сергей Чэрачын таксама паведаміў, што не можа ні зняпраўдзіць, ні пацвердзіць інфармацыі пра факты ціску на яго адносна прызнання той лічбы подпісаў, што агучыла ЦВК на ягонае падтрыманне. За кандидата президента Сергея Черечня. Адначасова працягваюцца следчыя дзеянні ў справе Белгазпромбанку. Сёння стала вядома пра яшчэ адзін ператрус у кампаніі «Актыў Лізінг», а ў Віцебску суддзя Владзімир Царыкаў назначыў координатор инициативной группы Светланы Тихановской Владимиру Кийку 10 сотняў арышту за удзел у ланцугу солидарности 19 чэрвеня. Все предсказуемо. И на вот эту минуту с нашими последними 10 сутками из Витебска от Кийко это 1962 суток административных арестов. Аднак дзень не без добрых навінаў. Пасля месяца ў ізалятары на волю выйшлі актывісткі Вольга Мікалайчык і Вераніка Мішченка. Абедзвюх затрымалі падчас пікету на Камароўцы 7 чэрвеня. Гаспадарыняй Вольгі, якая 22 дні была ў карцеры, наперадзе яшчэ амаль месяц арыштаў па рашэннях суда. Мяне не вадзілі 30 сотняў душ. Учора я першыню расчесалася, мне не давалі расчоску, гэтай рэчы мне не давалі. Перадачы я атрымала, просто нічога не давалі. Гэта бетонная 2 на 2 такая комната, покой такі, і там ни книги не дали, ни окуляр. Ну, амаль ничего, полная изоляция, отключили горячую, холодную воду. Меня уже пытались показать все, что меня ждет в будущем. Поэтому все, что можно было вынести, все на мне испробовали.
Мы спали на голых досках. Праваабарончы цэнтр «Вясна» таксама паведамляе, што блогеру Сергею Пятрухіну выставілі абвінавачанне адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў. Апрача дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, гэта яшчэ абразы суддзі і прадстаўніка ўлады. Апошнія 2 артыкулы датычаць падзеяў 2гадовай даўніны. Цяпер блогеру пагражае да 3 гадоў зняволення. Віталь Бабін, Белсат. Ранейшае рашэнне аб зняцці санкцыяў з беларускіх кампаніяў і чыноўнікаў трэба перагледзець. З такой прапановай да Еўракамісіі і краіну-удзельніц еўразвязу звярнуўся 31 дэпутат Еўрапарламенту, якія прадстаўляюць амаль усе парламенцкія групы. Падставай для гэтага стаў пераслед палітыкаў і простых грамадзянаў падчас выбарчай кампаніі. Мы заклікаем вас перагледзець і пашырыць спіс санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў і кампаніяў, датычных да абмежавання правоў чалавека і дэмакратыі падчас гэтай выбарчай кампаніі. Раней жа Еўразвяз выступіў з заклікам да ўладаў Беларусі спыніць затрыманне ды вызваліць палітзняволеных. Рашэнне аб зняцці санкцыяў з Александра Лукашэнкі, 169 беларускіх чыноўнікаў і 3 кампаніяў Рада Еўразвязу прыняла ў 2016 годзе у адказ на вызваленне палітвязняў і паляпшэнне дачыненняў Мінску і Брусэлю. Мы з гэтай бядой справіліся. Гэтак пра сітуацыю з каронавірусам выказаўся Лукашенко падчас сустрэчы з актывам Мінску. Ці сапраўды гэта так? Ці вераць грамадзяне, што небяспека мінула? Мы пацікавіліся меркаваннем віцяблянаў. Рано нам думать, что мы справились с этой болезнью. Я не являюсь медицинским работником, поэтому объективно не могу сказать на этот вопрос. Но информации мало. Нема ефективного підходу, ні одна країна у світі свій шлях не знайшла. Мы бачим, что проблемы у Швеции и в остальных краинах. Там снова вертаются до карантинных мер. Вспышки постоянно происходят еще. Люди еще болеют, много невыявленных случаев. И ожидается 2-я волна. Мы его не видели. Паводле афіцыйнай статыстыкі, са станоўчым тэстам на COVID-19 у Беларусі цяпер больш за 64 тысячы асобаў. За сотні інфікаваных паболела амаль на 200 чалавек. Новых смерцяў 7. Яшчэ прыблізна 730 пацыентаў выпісаны са шпіталяў. У свеце ж лік інфікаваных набліжаецца да 11 мільёнаў 700 тысячаў. Каля 537 тысячаў памерлі. Лідаруюць у колькасці заражэнняў у сцяж Злучаныя Штаты Амерыкі, на другім і трэцім месцы Бразілія ды Індыя. 20 гадоў, як бясследна знік Зміцер Завадскі, аператар карпункту ОРТ у Беларусі. І хоць паводле крымінальнай справы аб ягоным выкраданні асудзілі былых працаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў, аднак лёс журналіста дагэтуль невядомы. Журналісцкая супольнасць ушанавала памяць калегі хвілінай маўчання ў час ягонага знікнення. Апоўдні. Сюжэт Галіна Абакунчык. Зміцер Завадскі пакінуў свой аўтамабіль на стаянцы нацыянальнага аэрапорту Мінск 7 ліпеня 2000 году. З таго часу журналіста больш ніхто ніколі не бачыў. У Менскі аэрапорт Зміцер паехаў сустракаць свайго калегу журналіста Паўла Шарамета. У беларускім карпункце расійскага тэлеканалу ён працаваў некалькі гадоў, а яшчэ раней Змітра называлі персональным оператором Александра Лукашенки. Дима действительно был высочайшим профессионалом, и именно с этим лично я связываю его переход, смену работы из президентского пула в среде журналистской, это называется паркетная работа, на корпункт Первого канала, тогда ОРТ. Здесь, как мне представляется, Дима видел большую возможность для собственной творческой реализации. Змітру Завадскаму на момант знікнення было 27 гадоў. У яго засталася жонка Святлана і 9гадовы сын Юра. Святлана Завадская разам з маці журналіста Вольгай Рыгоравнай напісалі сотні зваротаў, запытаў і хадайніцтваў праваахоўныя органы аб пошуках Змітра. Аднак і праз 20 гадоў лёс сына, мужа і бацькі сям'і застаецца невядомым. Калі наступае гэты дзень, 7 ліпеня, ведаеце, такое адчуванне, што ты не ведаеш, куды сябе падзець. Потому что хоть успомины все, яны все на тебя наваливаются, и ты адчуваешь такую боль уже амаль физичную от гэтага всего. Бо, конечно, 20 год это вельми такі працяглы тэрмін той, што адбылася. І ведаеце, у першыя гады, калі б мне хтосьці сказаў, што вось ты 20 год не будешь нічога ведаць, я б не поверила ніколі. Але вось зараз мы уже маем гэтую дату.
У 2002 годзе суд прызнаў вінаватымі ў выкраданні Змітра Завадскага 4 грамадзянаў. Афіцэраў спецпадраздзялення Міністэрства ўнутраных спраў Валерыя Ігнатовіча і Максіма Маліка асудзілі на пажыццёвае зняволенне. Курсант Акадэміі міліцыі Алексей Гуза атрымаў 25 гадоў турмы, а Сергей Савушкін ужо адбыў пакаранне. Падставай для выкрадання сталася нібыта помста за выкрыццё удзелу беларускіх сілавікоў у чачэнскай вайне. У 2003 годзе зніклага аператара прызналі памерлым. Криминальную справу припынили, але тело Змитра дагэтуль не знайшлі. Когда 20 лет власти не хотят расследовать это дело, вызвавшее огромнейший общественный резонанс у нас в стране и за рубежом, бездействовать и, напротив, нагло, цинично врать всем и вся, это выдает с головой нашу нынешнюю власть как преступную, и что это действительно дело политическое. Сям'я Змітра Завадскага, палітыкі, журналісты і грамадскія актывісты цягам 20 гадоў праводзілі акцыі з патрабаваннем да ўладаў расследаваць знікненне журналіста, а таксама палітыкаў Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара ды бізнесоўца Анатоля Красоўскага. І ланцугі памяці, і акцыі салідарнасці, і звароты у дзяржаўныя органы і патрабаванні ад міжнародных інстанцый, каб яны пэўным чынам уплывалі на Беларусь, я ўпэўнены, што яны свой уплыў даюць. Магчыма, ён не такі відавочны. Магчыма, ён у тым, што меншая колькасць нашых калег усё ж такі трапляе пад гэты ціск, і калі б гэтага не было, то сітуацыя магла быць яшчэ горшай. У Змітра Завадскага няма месца пахавання. Таму памяць калегі, Беларуская асацыяцыя журналістаў і журналістская супольнасць ушанавалі хвілінаю маўчання на сваіх працоўных месцах. Галіна Абакончык, Белсат. Дзяржаўная здрада. У крымінальнай справе паводле гэткага артыкулу да 20 гадоў пазбаўлення волі пагражае дарадцу гендырэктара Росатаму і былому журналісту «Ведамасцяў» ды камерсанту Івану Сафронову. Яго раніцай затрымала ФСБ па падазрэнні ў працы на адну са спецслужбаў НАТО. Цягам 10 гадоў Іван Сафронов быў вайсковым аглядальнікам. Як адзначае інфармацыйнае агенцтва «Інтэрфакс» са спасылкаю на свае крыніцы, затрыманне былога журналіста можа быць звязана з ягоным матэрыялам, апублікаваным у «Камерсанце» летась у сакавіку. У ім Іван Сафронов распавёў аб расійскіх пастаўніках знішчальнікаў Су-35 у Егіпет. Неўзабаве артыкул выдалілі з сайту ў сувязі з тым, што гэтыя звесткі маглі складаць дзяржаўную таямніцу. Пасля публікацыі артыкулу афіцыйныя прадстаўнікі ЗША заявілі, што на Егіпет могуць быць накладзены міжнародныя санкцыі. Сёлета без канцэртаў, вечарынаў і масавых імпрэзаў. Дзень народзінаў Янкі Купалы ушанавалі ускладаннем кветак да ягонага помніку ў Мінску. Беларушчыну немагчыма ўявіць без велічнай постаці Купалы. Але ці ведаюць беларусы ягоную творчасць? Пра спадчыну песняра да яе нашчадкаў Ірына Дарафейчук. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Сёння дзень нараджэння аўтара гэтых радкоў, першага народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Постаць выключная для нашай культуры, для гісторыі беларускага народа. Гэта як крыніца, крыніца натхнення, крыніца асалоды і магчымасць пазнання, адкуль мы родам, дзе мы нарадзіліся, што мы жывем на гэтай земле і што мы павінны ганарыцца тым, што мы з'яўляемся беларусамі. Янка Купала – класік беларускай літаратуры, ды адзін са стваральнікаў літаратурнай мовы. П'есы тутэйшыя, раскіданыя гняздо і паўлінка, некалькі дзесяткаў паэм, зборнікі вершаў і перакладаў. Паэт, драматург, публіцыст, грамадскі дзеяч, Купала быў духоўным лідарам беларускага адраджэння не толькі ў пачатку 20-го стагоддзя. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетою буду молиться душой, каб чорныя долі змяцеліцца шумамі, ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Хіба гэта не пранізвае сэрца кожнага? Хіба гэта не заклікае быць актыўным? Але каб адчуць сілу словаў паэта, трэба прынамсі ведаць ягоныя вершы. Пераклады твораў Купалы існуюць больш як на сотні моваў свету, але на радзіме згадаць творы ці працытаваць некалькі радкоў Янкі Купалы можа далёка не кожны мінак. Зараз не процитую. Стихов не знаю. А Янку Купала, конечно, знаю такого писателя. В школе учили. Радак не згадаю, написаў п'есы тутэйшыя. Першае, што прыходзіць у галаву.
бандароўна. Трохи ведаю. Не шукайте щастя долі на чужим далекім полі. Гей за шумним лесом морем, за широким синим бором. Я просто знаю по песне, хорошо помню по песне Брута, там, то есть «Будь смелым, могутное ярмо друзгачи, иди сам наперед, других ведучи. Будь смелым, як бура, что крышить дубы, и будет твой час, твое право усягды». Сёння па-ранейшаму актуальна ды па-прарочы гучаць і вершы Янкі Купалы, і спектаклі паводле ягоных твораў, бо ўсё жыццё народны паэт Беларусі прысвяціў стварэнню беларускай нацыянальнай ідэі. Ірына Дарафейчук, Белсад. Ніхто не запрашаў і не арганізоўваў. Жыхары вёскі Лагуны, што на Гомельшчыне, сабраліся і як умелі адзначылі купальні. Выйшла спалучэнне адразу трох абрадаў – ваджэння стралы, провадаў русалкі і купальня. І хоць забыліся традыцыйныя песні, усё адно спявалі, што маглі і як маглі. Абышлі ўсе двары, ды з'елі і выпілі ўсё, што выстаўлялі гаспадары сярод дарогі. А наросла мне величка, нам показали родители, дедушки, бабушки. Вот, и мы хотим тоже показать своим родным детям и внукам, что можно так веселиться и продвигать наш дальнейший род. На улице ходят, еще гармошка была, песни пели, гуляли. Для меня это моя вторая родина Лагуны. Я люблю, обожаю эту деревненьку. И песни поем. Я-то такое надо. Чтобы дети наши помнили, внуки, правнуки, чтобы мир глядел нас, чтобы было здоровье, счастье у людей. Вот прошлись по улице, глядите, какие настроения, настрой у людей. И Яська косить, пошел мамку просить. Люба, мамка моя, Люба, мамка моя, Люба, мамка моя, оженишь ты меня, Люба, мамка моя. Яшчэ больш інфармацыі пра сённяшнія падзеі чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце, у нашых сацыяльных сетках. Глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс, а па тэлевізары праз спадарожнік і мабільны дадатак Смарт ТВ. Дзякуем, што вы з Белсатам. Прыемнага вам вечара і да сустрэчы заўтра.